Дзяржаўная установа адукацыі, сярэдняя школа нумар 10 горада Брэста. Еўтуховіч Дар'я, 6 Б клас. Лёля Богданович, Голубка. Яна была зусім малотка. Сястра Матулі, наша цётка. У той забыты Богам час, калі фашыст напаў на нас. Прывабная ды маладая, але ўжо не заспявае. Крыло паломана яе, голубка больш гнязда не ўел. Аднойчы вечарам фашысты, каб іх каршун задраў нячыстых, і паліцаі загулялі. У хату старасты сагналі дзяцей, жанок, каб паглуміцца. Пілі гарэлку, як вадзіцу, а потым што на іх напала? Давай страляць, куды папала. Усё больш мецілі па дзетках. Што зробіш вырадкам ты гэткім? Сабой яна іх захінала, але ўсё ж не ўратавала. Траіх забілі, супастаты, ваўчыцай выскачыла з хаты. Уся ў крыві рука гарэла, ды сэрца матчына самлела не за сябе, за бедных дзетак. Не знойдзеш слоў такіх, ні кветак, каб гэты боль уціхамірыць. А Бог даў сілы яшчэ ёй выжыць. Палала ў агні старонка, прыйшла й на мужа пахаронка. А ці ж яна адна такая, каму жалоба песні грае? І ночку кожную ім сніцца, дзіцячых вачанят крыніца. Усе ў адным спачылі ложку, не пабягуць па траўцы ножкі і не папросяць малака. Чаруе матчына рука, пяском магілку пасыпае, праз слёзы ціхенька спявае. Спакойна спіце, мае дзеткі. Я вышыла для вас сурвэткі. Заціхні, ветрык, памаўчы. Не напужай іх уначы. Гарыце, зорачкі, ярчэй. Хачу пабыць я тут яшчэ. З тае пары прайшло нямала. Ужо і матулечкі не стала. Ды кожны дзень над той магілай голубка распраўляе крылы.